Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы это абмеркаванне с нашим гостем, экспертам, палітычным аглядальнікам Віталіем Цыганковым. Прывітанне, Віталь. Прывітанне. Віталь, давай пачнем з таких актуаляў, а потым, можа быць, зачэпім і падзеі, якія раней таксама адбываліся, тому что такое адчуванне, што яно ўсё і ўзаемазвязана, і адно как бы унікальны эфир актуаліў столькі, што я, як стало вядома уже про наш эфир, вот все люди адпачываюцца, я 2 дні только раблю, что гляжу навіны, читаю некія, гляжу каментары, слухаю усіх, хто штосьці можа выказаць, і цяпер нават ідучы там по вуліцы чытаў апошнія паведамленні уже з Китая, что там Лукашенко ну павінен падтрымліваць рэноме, для тебе вот постригся нават, ну для так вот про гэта не трэба в эфир, про гэта не аудитории, все для поваги за аудитории, максимально рыхтуемся по самым поўным, так сказать, падыходзе. Давай пачнем у такім выпадку з сустрэчы на Валдаі, потому что шмат хто пачаў здзіўляцца до того, что некалькі момантаў, что вось сустрэча ў Валдаі, па-першае, 2 дні чамусьці зацягнулася, па-другое, ніякіх інсайдаў і выцечак інфармацыі няма, потым по выніку падыходаў да прэсы няма, усё там таемна, чым що скончылася невядома, апроч того, что Лукашенко не панікуе за окрыкаў Зеленскага. Все, больше ніякай інфармацыі не працытаваў Путіна. Да. Трэба ж тлумачыць нашим гледачам, якія не абавязаны. Ну я ж ведаю, что ты зараз пачнеш вот адказваць на вот это маё пытанне і больш шырока ўсё это зачэпіш. Таму для цябе гэта сітуацыя дзіўная, што ты бачыш такога адмысловага у гэтай сітуацыі, ці стала яна працягам ультыматума Зеленскага і нібыта адключэння рэтранслятораў, якія былі патрэбныя расійскаму войску і гэтак далей. То бок твой каментар з гэтай нагоды. Так, ну я думаю, что безумоўна гэта дастаткова унікальная і дзіўная сітуацыя, паколькі кожны раз, калі Лукашенко сустракаецца з Пуціным, я так даволі іранічна кажу, что ну там нічога надзвычайна не адбудзецца, там выйдуць нагаворыць нейкія словы, потым штосьці важнае, калі ёсць, можа быць, скажуць пазней, і ва всялякім разе былі падставы так меркаваць, паколькі заўсёды яны выходзілі, нейкія агульныя фразы пра мір і дружбу гаварылі, часам і не агульныя, штосьці больш канкрэтнае. Зараз, ну сапраўды, уж не ведаю, наколькі там псіхалагічна, як ацэньваць узровень таго, што хтосьці з Лукашэнкам правёў цэлыя там 2 дні амаль сам-насам, хаця Путін казаў, што падключылі расійскага прэм'ера Мішустіна, наколькі гэта цяжкае выпрабаванне, я магу уявіць, што для аднаго, што для другога, вот, і нічога не сказалі, і моўчкі паліцеў Лукашенко пасля гэтага Кітай. Прытым, што калі Кітай відавочна было загадзя запланаванае, і то, што там частка публікі цэлы тыдзень там абмеркавала, Лукашенко уцікае, ну гэта просто, ну как бы не той узровень, который варта абмеркоўваць. Ну візіт там 3 краіны азіатскага рэгіёна, і ясна, что конечно, кому-то весело гэта пастебацца, но это не ўзровень, скажем так, сур'ёзнай, не то что аналітыкі, а сур'ёзных каментарыяў. А Лукашенко уцёк ці не уцёк? Вот цэлы тыдзень розныя эфиры абмеркоўвалі. Просто это самое раздражняе такое. І гэта самае. І вось ён з Пуціным сапраўды толькі застаецца нам для абмеркавання нейкія будаваць версіі на падставе тых дадзеных, якія мы ведаем. І ну з таго, што я сапраўды, наглядзіце, там і Фейгіна там, і нашага Павла Павловича Латушку паслухаў, у яго, дарэчы, далей скажу, была там інфармацыя істотная в яго выступе, вось і Зінона Станіславовича Пазняка на Белсаці, і российскую политологиню Шульман, которая так само закранула беларускае пытанне. Это вот только что, ну, сапраўды, где было нешта крупіца чагосьці цікавага, дзе людзі выказывались так само такие солидные, ну, не ведаючы, але выказывали розныя версии, ну, и плюс нейкие, может быть, свае ўражанні. Могу сказать, что сапраўды выглядае, ну, з таго, что, па-першае, сам Лукашенко проговорился, что вось у меня тут сидели украинцы день тому, это он проговорился падчас сустрэчы з расійскім амбасадарам і адным расійскім
украінскіх губернатараў. І вось уже калі нездарма узгадаў Латушку, можа быць, гэта не гучала яшчэ в іншых эфірах, Латушка сказаў, што ну гэта мы маем дастаткова дакладныя сведчанні, хто это быў. Гэта быў, я нават гляну, Олег Иващенко, начальник галоўнага управления разведки Министерства обороны Украины. Той, хто вось приехал на сустрэчу з Лукашенком. Ну, я адразу там в іншых эфірах казал, мне кажуць, о, можа гэта Лукашенко ляпнул, так не кажу, такого не бывае, каб ён ляпнул, то, что можно праз дзень абвергнуць, відавочна, что некая такая сустрэча была, і вось цяпер высвятляецца, што з чалавекам такога, ну, скажем, дастаткова сур'ёзнага ўзроўню. Значыць, Лукашенко павёз Путіну нейкія прапановы, і сам жа Путін в гэтай сваёй ужо і в інтэрв'ю, і потым выступе в Москве, там на з'ездзе «Адзінай Расіі», ён сказал, што вось нам прапаноўваюць Украіна, ну, скажем, спыніць такія моцныя удары па тэрыторыі, глыбіні тэрыторыі, узаемна спыніць. Ну, дзе она прапанавала то Украіна? Вот, ну, выглядае, што сапраўды Лукашенко павёз Пуціну нейкія украінскія прапановы, умовы, ультиматумы, як заўгодна можа назваць, мы можам толькі здагадвацца. І сапраўды ім было пра што цэлых 2 дні пагаварыць, то бок, магчыма, Лукашенко настолькі пранікся гэтай змененай уже сітуацыі геапалітычнай, то, што украінцы сур'ёзна пагражаюць і маюць сілу, што ён, можа быць, сапраўды ўжо па-сяброўску, як ён то любіць казаць, якое там сяброўства з Пуціным, тым не менш, пераконваў Пуціна, што пакуль не стала горш, давай можа вайну спыняць. Вось. Ну, а Путін, в свою чергу, наадварот. Ён, як выйшаў пасля Лукашэнкі, заявіў чарговы раз, што нічога спыняць не збіраецца, мэты до конца не выкананы, сказал, што да, была вось прапанова ад украінцаў спыніць нейкія удары внутри тэрыторыі глыбінныя, сказал, што мы на гэта не пойдзем, і, можа быць, якраз Путін сваё, ну, нейкі варыянт эскалацыі Лукашэнку ну, прапановал, як сказать, пераконвал, добіваўся, ламаў там, это уже розныя можна ўжыць, так сказать, дзеясловы з-за того, што мы там не былі і не ведаем, ну, каб вось нейкім чынам больш актыўна Беларусь вступала вайну. Вось дзве такія, ну, скажем, лагічныя, на маю думку, версіі таго, што яны маглі абмяркоўваць, мне падаюцца самымі лагічнымі, вось, сыходзячы з той абстаноўкі. Ясна, што Расія, яна, магчыма, на фоне ну, тых, ну, не тое, што параз, пакуль нельзя казаць пра нейкія там моцныя паразы, але, безумоўна, вот гэтыя удары украінцаў унутры Расіі, яны мяняюць сітуацыю і в інфармацыйным полі, і военным. Цікава, дарэчы, пра гэта неяк пісаў вядомы расійскі палітолог Пастухоў, пра тое, што мы так атрымліваецца, ну, можа быць, гэта наш такі ракурс, але, ну, все-таки СМІ больш абмяркоўваюцца нават у расійскіх і ў расійскіх гэтых тэлеграм-каналах зэтнікаў удары расейцаў, па расійскай тэрыторыі украінцаў. Ну, а то, што Расія наносіць таксама удары па Украіне, яны даволі, ну, скажем, прыносяць вялікую шкоду, гэта амаль неяк не заважаецца. Но вот СМІ, скажем, і в наших, може бути, колах асяроддзя, але все-таки яны ж наносять даволі цяжкую шкоду і разбураюць, і не толькі мірныя жыхары, яны ж в асноўным стреляюць па нейкіх энергетычных аб'ектах, аб'ектах інфраструктуры. Вось. Так што Путін, ну, ён, магчыма, раз ён не хоча ісці на замірэнне, як выглядае, то ён хоча бачыць, што, ну, некая ідзе, ну, не то, што в бок паразы, ну, нейкі такі пералом негатыўны. І што трэба рабіць? Трэба нейкую новую эскалацыю, можа быць, думае Москва. А то ўвесь час яго яшчэ падбухторваюць самі ж зэтнікі там внутры Расіі, што трэба новая эскалацыя. Только так. Што мы маўчым, там нас это... Ядерный удар, давайте. Ну, вось, эскалацыя, ну, смех смехам. Ну, адзін з варыянтаў, які заўсёды всплывае, так, з 22-го года. Ужыванне ядернай зброі, адзін варыянт. Другі варыянт, некае ўцягненне в той ці іншай ступені Беларусі, да? Трэці варыянт, нейкія удары там па, ну, іншы фронт, там правакацыі, дробныя удары там в краінах Балтыі. Чацвёрты варыянт эскалацыі, удары па тых аб'ектах, которые дапамагаюць Украіне з тэрыторыі краін НАТО. Ну, маецца на ўвазе пад той самай схеме, што, маўляў, украинцы бьют по заводах, которые дапамагаюць расійскай армии там в России, а мы можем, маем тое ж самае право ударить там по Жешаве ці там по румынскіх нейкіх заводах, якія дапамагаюць украінскай арміі.
Карацей, ну вось варианты эскалации, я думаю, в Москве разлічваюць это таксама, а может быть и не, может быть и нічога не будзе, бо все-таки Путин вядомы такими сваімі полумерамі, не гледзячы на тое, что думаюць, что ён такі грозны. А зараз жа змена яшчэ ў чым? Змена тым, что вот Европа, ну весь этот новый украінскі, ну скажем, перавага, прыярытэт па ударах, яна атрымалася ад таго, што відавочна, што Европа, ну, стала по-іншаму ставіцца, стала больш дапамагаць украінцам в тэхнічным сэнсе, даваць вот гэтыя сістэмы наведзення. Пра гэта вось украінскі гэты эксперт Шельтельман, да? Ён пра это шмат казаў, а ён все-таки сцвярджаецца блізкі да украінскіх сілавых структур, вось, што, ну, вот менавіта тэхналагічны рывок адбыўся, ну, дзякуючы еўрапейскім намаганням, якія еўрапейцы змяніліся сталі. Нават глядзі, нават гэтых так званы ценевы флот. Раней амерыканцы паспрадавалі, рускія праглынулі. Не будзем тут ніякія анатацыі прыводзіць, так сказаць, з іншых сфер, скажем, палітычна праглынулі. І еўрапейцы решили, ну, раз амерыканцы можна, і уже как бы любая дробная умовна параўнанне з Амерыкай, еўрапейская краіна таксама захоплівае гэты так званы ценевы флот. Оказывается, і так можна. То бок і можна па чырвоныя лініі пасоввае і Украіна разам з Еўропай. І што на это будзе Расія адказваць? Яна будзе, ну, альбо праглынаць, зноў такі это ж слова, ну альбо будзе думаць пра нейкую эскалацыю. Таму для нас вось гэты варыянт беларускай эскалацыі, ён будзе вісець, я думаю, у бліжэйшыя месяцы мы будзем это абмяркоўваць в эфірах, пакуль, не дай Боже, што-нибудь не здарыцца і ён адбудзецца. А можа, нічога не здарыцца, але тое, што это адзін з варыянтаў Москвы, гэта, я думаю, відавочна, не здарма ж Лукашенко этому послу расійскаму Грызлову сказал, что вы нас весь час, якое слово ужил, подштурховываете, ці там что-то притягиваете, не трэба этого рабіць. Абсолютно при камерах открыто заявил, что Россия подштурховая, а ён гэтого не трэба, после этого просто рефреном 3 разы сказал, надо договариваться, гэтому же российскому послу, и поехал сустракацца с Путиным, доказывать Путину, что надо договариваться. Ну, мне здаецца, не доказал. Озабоченного Пастухова вспомнил эксперт Цыганков. Этот вообще о Беларуси ничего не знает, пишет форум User 8. Вельмі смешны у сваёй узроўні экспертнасці наконт экспертаў, потому что калі мы узгадываем расійскіх экспертаў кшталту Пастухова альбо Шульман, то мы узгадываем не іх экспертнасць по Беларусі, а іх экспертнасць по России найперш. Як Россия будзе дзейнічаць у дачыненні да Беларусі, а не экспертнасць по Беларусі. Я могу амерыканскіх экспертаў ужываць про там палітыку Трампа, нічога не ведаюць про беларускія нейкія глыбінныя справы, але ведаюць про тое, як Трамп. І, дарэчы, калі ж Трампа сам я вспомнил, что еще же один фанник, чинник, фактор, замешал фактор и чинник, да? Два слова отрымалось. Фактор и чинник. Еще один, это то, что в России заговорили открыто, что типа Америка их кинула с духом Анкориджа. А сказал же Рубио, держсекретарь США, что ну мы там поговорили, а ніяких домовленностей подписано не было. И это и зараз оба-на, что такое? Трамп был наш, а теперь уже Трамп не наш. И он тут, другая была, памятаете, вытечка, что он там сказал нібыта Зеленскому мочи их, да, на той сустрэчы семерки, а Рубио сказал, что ніякого духа Анкориджа не існуе. Ну вот Путин на гэтым літаральна вчорашнім сваім выступе сказал, что ну дух Анкориджа ёсць, мы з амерыканцамі там пра штосьці знаходзілі агульную мову так асцярожна, і мы ее падтрымліваемся, але да всіх вот этих пераменаў, якія я пералічыў, так, еўрапейскіх і украінскіх, яшчэ ёсць, вот трэба дадаць тое, што як лічаць і расейцы і некаторыя амерыканцы, што ніякага духа Анкориджа няма, маецца на ўвазе ніякіх дамоўленасцей паміж Расіяй і Амерыкай няма, і Амерыка цалкам цяпер будзе падтрымаць Украіну. Ну вось такая картина складывается. Калі казаць все ж таки про тых экспертаў хороших русских, без которых мы ни один эфир провести не можем. Мы, дарэчы, не можем провести ни один эфир, не узгадываючы экспертаў нямецкіх, фінскіх, амерыканскіх і усіх астатніх. То бок гэта пашырэнне кругазора. А вы, форум User, хочаце про гэта пагаварыць? Адчуваеце сваю недасканаласць? Ну, прызнайце гэта. Але не про гэта. Все ж таки Шульман там кажа, что ну цісну Путин,
Лукашэнкі відаць атрымалася адпетляць з аднаго боку, з другого боку той же самы Пастухоў згаданы піша, якія полумеры зараз і ввогуле якія небачныя варыянты можа как бы для пашырэння канфліктаў того ж самага зрабіць Пастухова ад цябе і ад цябе, але от Пастухова мне просто цікавы такі варыянт. Он піша про тое, что ну можа звярнуцца, раз Лукашенку наўрад ці атрымаецца прыціснуць і каб ён пайшоў ну как бы взяў удзел у вайне сваёй войскам і гэтак далей, то можа быць звярнуцца да ізноўку Паўночнай Карэі, каб яны даслалі сваіх салдат. А яшчэ лепш, каб гэтыя паўночнакарэйцы былі ў Беларусі, да, з Беларусі как бы здзейснілі нейкую эскалацыю. Уже трошки, напэўна, фантазіі, бо не так уж іх, конечно, Паўночная Карэя узбагацілася на гэтай вайне, як ёсць такое, в заходняй прэсе был такі артыкул, наколькі яны папрадавалі Расіі все гэтыя ваенныя абсталяванні, перш за ўсё, ну, самыя прымітыўныя снарады і там гарматы, вось, ну і гарматнае мяса сваіх салдат, ну, далі, але как бы эфект ад гэтага, здаецца, і Расія не зацаніла асабліва. Все-таки цяпер гэта вайна больш дронавая, і гэтае гарматнае мяса, ну, патрэбна, але уже в меншай ступені, больш дрэнаводы патрэбныя, і з гэтым сэнсе гэта дастаткова фантастычна. Але калі я сам-то, ты знаешь, наколькі мало хороших, нехороших русских читаю, больш, так сказать, беларус-амерыканцаў, давай мы лепш іншага эксперта працытуем Зенона Станіславовича, так, які даволі уже другі раз, вот на гэты раз даволі много набрал яго відэо на Белсаце, где ён разважаў про то, як Зеленскі неправильно поставил гэты ультиматум, что гэтым ён подставился і даў расейцам подставу, ну, скажем, зрабіць нейкую правокацию на подставе гэтага ультиматума, пачаць вот так беларуска-украінскую войну. Ну, как, наколькі я слухаю, неяк мяне не зусім пераканала, вось такая, ну, уж такая ж простая логика, что за этой нейкай заявы Зеленскага там, ну, все пропало, что гэта, ну, расейцам подставы асабліва шукаць, ну, знаешь, не майстры без подставаў, как бы. Ну, тут можна з розных бакоў. А калі б не зрабіў ультиматум, гэта б дало б магчымасць, там, скажем, Расіі спокойно уводзіць свае войскі, тому что реакцыі з Киева ніякай нема. Ну, так. Можна по-рознаму. Мне больше іншы аспект, что наша Ніва там в сваім стылі взяла выказывание Пазняка, что Пазняк раскритиковал Зеленского и оборонил дзеянні Лукашенки. Ну, там таксама формально кажучы, не зусім так было, но Пазняк казаў, что Лукашенко правильно робіць, что старается не адгукацца на гэты, ну, не расхістваць, да, старается деэскалировать в той час, як Украина эскалируе, ну, паводле слова Пазняка, ну, и, в принципе, не только слова Пазняка. Мне, дарэчы, в гэтым сэнсе цікава, калі, ну, в таких рамках, ну, может быть, не самого Зенона Станіславовича, на его прихильников, ёсць там, ну, давно уже, там, не знаю, с 96-го года у нас оккупация, Лукашенко ніхто, і гэтак далей. Да як же ён ніхто, калі да яго там все звяртаюцца, і Сі там, і Зеленскі, і Путін, і як бы ён нічога не вырашае, але ж Зеленскі не Путіну кажа там, скажи Лукашенку, приструни его, каб ён это прибрал хотя бы ты ж дробная рэч, як такая, як эти ретранслятары. Ён менавіта Лукашенку. І гэтак далей. То як бы, ну, на жаль, трэба констатаваць відавочнасць, констатаваць, так сказать, капітан відавочнасць, што Лукашенко, ну, пры тым кароткім павадку, на якім ён знаходзіцца у Пуціна, скажем, у Кремля, в прыняцці нейкіх рашэнняў, але все-таки кантралюе гэтую тэрыторыю, якую мы называем Рэспубліка Беларусь, і да яго менавіта з'яўляецца, ён спрабуе пашырыць сваю, то, што мы называем суб'ектнасць, вот в тым ліку, едзячы зараз в Кітай, і там ты, напэўна, сам перайдзеш да Китаю сваім нейкім пытаннем. Да, мы зараз перайдзем да Китая, просто закрыем, можа быць, гэтую тэму. Усё ж таки, вот зараз слухаючы цябе, там слухаючы і чытаючы там іншых экспертаў, якія падводзілі вынік, ну, на падставе той мізэрнай інфармацыі, якая ёсць па заканчэнні сустрэчы на Валдаі, ўсё ж таки кажуць, што, ну, атрымалася там адпетляць, выслізнуць. Я такую выснову не раблю, паколькі меня няма падставы ее рабіць. Ну, да, ну, у любым выпадку ты кажаш, што ўсё ж таки не, калі і была спроба зараз там нешта разабрацца, прыцягнуць там, да, пашырыць удзелу у гэтай вайне, ну, гэтага на сёння нема. З іншага боку, чытаем інсайды ад самого Дерманта.
у якога сувязь з паганскімі багамі, як мы памятаем. І ён піша, я зараз працытую, не взяў з сабой про тое, что інсайды дасягнули пагаднення, бярэм удзел, прымаем бой, так написано, прымаем бой, трэба толькі зачысціць пятую колону, китайскія таварышы падтрымаюць. Знаешь, я прокомментую в этом Давай. сенсе, вот как раз с гумором, бо тут вот только что экспромтом пришло, разумеете, есть такое, калі у психиатра там показывая там некому нездоровому человеку розные картинки, и а что это? Жаночие груди, а это что там, яблоко? Жаночие груди, а это что? Так вот у Дермонта, ему что, не, любая ситуация в свете, в Беларуси, он мочим пятую колонну. И он некая, вот, знаешь, чешется некая такая агрессия, которая з улікам его маленького роста, видать, вытлумачальная, вось уже рысы его, так сказать, психики. И он з усіх этих пропагандистов, может быть, вот по сутности самый таки кровожерный. Стрелять там, что-то он недавно казал, нават про гэтага пастора американского. Ты хочешь сказать, что он зараз Шпаковского пераплюнул, які там казал про ядерный удар? Да, там. может быть. У кожного, так сказать, свой від чесання. Вось. Але, ну, это просто смешна, якія там інсайды, і ён хоча намекнуть, что прямая бой, значит, калі будзе вайна, то, ну, будзе зачистка. Но это приблизно тое, что ты уж не цитуешь, паколькі это тыдзень назад было, да, что я писал сваім сумна вядомым творы, я смеюсь, паколькі его там цытавалі прапагандысты, про тое, ну, про тыя негатыўныя наступствы, якія будуць для Беларусі, геапалітычныя, внутрыпалітычныя, для нас всіх, калі сапраўды пачнецца рэальнае, ну, скажем, сутыкненне на беларуска-украінскай мяжы, ці, скажем, Беларусь будзе вцягнута вайну. Я еще дадал тады, что даю гэтаму на сёння не больш 20%. Это как раз процент, які можа меняться. Но в любым выпадку могу свою позицию паўтарыць. Это не то, что мы штосьці хочам ці не, а гэта трошки з іншай сферы. Гэта са сферы менавіта чыстай, ну, скажем, спробы аналітыкі і прогнозу. Это то, калі ты бачыш там, умоўно глядзіш як гісторык на нейкую ситуацию там 41-го года и констатуешь там ці 39-го, что Германия фашистская разгромила там Польшу, ці разгромила там Францию. Ты, калі это кажаш, ты не констатуешь, ты свою адносіну не выказываешь. Мои адносіны могуць быць розныя, але констатацыя у меня была таго, што гэта максімальна, ну, негатыўнае развіццё падзеяў, калі пачнецца вайна. Ёсць просто людзі, которые бачаць у гэтым нейкі пазітыў, што вось украінцы пойдуць с маршам, і там беларусы падымуцца, і Лука адразу будзе там першай же ракетай ліквідаваны, і только будуць плюсы. Ну вот я с такими падыходамі, скажем, полемізую, лічу, что беларуска-украінская вайна, калі называць рэчы сваімі імёнамі, на баку Беларусі будзе Россия, которая сюды прыйдзе в Беларусь, безумоўна, при такім развіцці падзей. Нічога станоўча, вельмі мала, мінімальная верагоднасць таго, што можа прынесці нейкія станоўчыя вынікі для Беларусі. Я разумею людзей, которые асабліва мы все, значит, хочам хоць гэта, каб скончылась хоць неяк, так? А ведаеце, хто яшчэ хацеў? Гэта вось таварыш Мао, не скажу докладно, ну, в конце 50-х, здаецца, 57-м годзе на зборы там камуністычных партый ў Савецкім Саюзе, ён зрабіў гэтае разважанне, я праверыў, калі это было, бо самі разважанні даволі вядомыя, но я праверыў, калі это было, вот 57-м, здаецца, годзе. Ён разважаў про тое, што вось першая сусветная вайна нарадзіла, значыць, краіну сацыялістычную, першую рабочых і селянаў, Савецкі Саюз. Другая сусветная вайна, яна вось нарадзіла цэлы блок камуністычных краін. А вот будзе третья сусветная вайна, яна весь свет зробіць сацыялістычным. Вот такая логика. Главное, что, так сказать, мы пераможем. И нават советские спалохались, уже был Хрущев, и от этого почались у их терки з Мао, паколькі яны хотели супрацоўніцтва, ну, мирное суіснаванне с Заходом, а не третью сусветную войну. Так и тут люди вот по гэтай логике думают, ну хай будзе хоть война, каб у нас нарэшце что-нибудь змянілася, каб нарэшце гэты режим паў. Так вось праблема ў тым, што вынікі войны могуць быць і горшыя, режим можа не пасці, а тут будзе режим Путина, і гэтак далей. Все гэта можна пералічваць. Ну, я на гэтым стаю, что это не значит, что Украина не мае права ударить по нейкіх тых ретрансляторах, которые были. Мае права. И просто Украина павінна разумець таксама, что
паўнацэнная гэта вайна, вось захад нібыта боится боится две рэчы. Это безумоўна ўжыванне России ядерной зброі, которую он весь час как бы вось спрабавал до этого, каб не дайшло, і другое разрастанне вайны ад тэрыторыі Украіны на іншыя краіны. Гэта відавочна, што это не хоча ні Польшча, так не іншыя суседзі Украіны, не Літва, і гэта то бок не толькі нам беларусам шкодна в вялікім стратэгічным сэнсу, гэта і Польше не патрэбна в першую чаргу, вось, да і самой Украіне, то бок можна, да, вот ставіць ультиматум про ретрансляторы і гэта добиваться гэтага, показывать, что Лукашенко оказывается прогинается, но все-таки не трэба, я лічу, там украінскаму кіраўніцтву і нам всім тут жадаць менавіта вот такой беларуска-украінскай вайны, паколькі патэнцыйна толькі негатыўныя наступствы. Причем тут Мао, піша Шаўроў, вядомы как бы ястреб демократычных сілаў, можна прымаць бессэнсоўную рэвалюцыю і ездзіць па канферэнцыях, гэта ніяк не набліжае вызваленне Беларусі. Максім дадае, а можа і пасць рэжым, вы просто пессимист. Не, можа, я просто кажу, што гэты варыянт вельмі малаверагодны, это раз. Другое, глядзіце, вось зноў-такі прадстаю в іншым аспекце Павла Латушкі, калі ён падчас дэбатаў у каардынацыйную раду, дзе ён, здаецца, выглядаў лепш за іншых, і ўж неважна, хто яму задаваў пытанне, адзін з іншых прадстаўнікоў іншых блокаў, што вось чаму вы фактычна не падтрымліваеце стварэнне розных ваенных беларускіх узброеных адзінак на тэрыторыях вось краін Еўрасаюза. Ён кажа, я столькі гадзін правёў у перамовах з еўрапейскімі палітыкамі і магу вам сказаць дакладна, гэта ніякая краіна не падтрымае. Мы бачым, як нават харугвы, которые, нібыта, як мы в зарніцу гуляем, да, пацвярджалі, што мы не для ваеннай, а просто рыхтуем там военно-патрыятычнае выхаванне. Нават іх в Польшы закрылі. Ёсць пол Каліновскага, неважна там колькі, просто ён воюе в рамках ВСУ Украіны, так? Гэта адзінка ВСУ Украіны. Нема ніводнай краіне незалежнай беларускай узброенай ваеннай адзінкі. Чаму? Таму што гэтыя краіны не хочуць гэта дазваляць. Чаму? Таму што яны, не хочуць даваць падставу для ваенных дзеянняў там Беларусі, для падставу казус белли, для пагаршэння адносінаў нават на сённяшнім этапе. Вось. І это да тэмы, што хто прыйдзе на танках Абрамс вызваляць Беларусь. Но гэта будуць, калі это перша не будзе, Украіна можа нанесці нейкія удары, но адкуль Украіны ёсць сілы, так сказать, запускаць свае рэальныя воінскія сілы на тэрыторыі Беларусі. А беларускіх сілаў няма, таму што ніводная краіна на захад ад Беларусі не дазваляе мець такія беларускія ўзброеныя фармаванні, ствараць іх, трэніраваць іх, просто не дазваляе. І Латушка это канкрэтна вельмі сказаў, што ён правёл столькі гадзін в розных перамовах, ему было конкретно сказано, что гэтага не будзе. Так, безумоўна. Але неяк гэты рэжым усё ж таки скончыцца, піша панначка, безумоўна, неяк скончыцца. Іншая справа, што, ведаеце, ёсць і іншыя такія перасцярогі, назовем гэта так, што калі знікне тым ці іншым чынам там Лукашенко, Путин, то яшчэ не факт, што на іх месца прыйдуць людзі, з якімі хутчэй можна дасягнуцца і прыйдуць нейкія перамены дэмакратычныя ці проста ў лепшы бок, як у Беларусі, так і ў Расіі. Я памятаю, писал, что зменится, калі знікне Лукашенко, отставить. Все, это сапраўды, система наша трымаецца на гэтым прозвішчы, яна такая аўтарытарная, як бы не было, гэта все пачне шевеліцца, хістацца, пачне змагацца паміж сабой. Гэта в нашым выпадку вельмі патрэбна, але не выпадку, калі будзе вайна і калі просто расійскія войскі. Мне еще, знаешь, в моих этих дописах мне была, не только у мяне, а да іншых была крытыка, бо не толькі я это гаварыў, а там умоўна Драгахруст, іншыя, што вот Расія прыйдзе ў Беларусь. Мне кажуць, у іх няма сілаў там ваяваць, калі я меў на ўвазе найперш у палітычным і геапалітычным сэнсе. Як яна прыйшла ў Беларусь пасля 20-го году, у 21-м, так, захапіўшы там всю інфармацыйную прастору, ідэалогію, што все лукашысты сталі
намного больш прарасійскімі, чым былі там в 19 годзе, без прыходу войскаў. І, так сказать, 22 годзе войскі прыйшлі, сышлі, але вось гэты ідэйны захоп Беларусі, які працягваецца, што на прыходзіць Беларусь, і он был без удзелу войскаў. А калі пачнецца беларуска-украінская вайна, ну, Расія прыйдзе Беларусь і войскамі, яны знойдуць там, не трэба для этого шмат будзе, это просто будзе галоўнае, што тыя астаткі нейкага суверэнітэта умоўнага, фармальнага, які у нас ёсць у Беларусі і які ёсць у Лукашэнкі, яны знікнуць, ён просто будзе нікім, только будзе там вырашаць, не ведаю, закон там які-нибудь побытавы, не ведаю. Але і ён жа это перш за ўсё разумее, ён жа таму і то, што называецца, і рыпаецца, і петляецца. Ён больш за іншых разумее, што будзе, калі пачнецца вайна, і калі Расія просто прыйдзе ў Беларусь, не таму, што ён такі аматар беларускай незалежнасці, он аматар сваёй улады, і он разумее, што будзе з ягонай улады. І ему так это зараз не вельмі прыемна, што адбылося пасля 20-го, калі ён на каленях прыполз прасіць дапамогі ў Расіі і стаў залежны. А ў выпадку вайны он не просто стане залежны, ён просто реально стане нікім, вось в такім палітычным сэнсе. Не будуць ужо ему амерыканцы там фактычна, ну, не то, што там прыязджаць, званіць, ну, калі краіна будзе акупаванай, так сказать, де-факта і де-юра, хто будзе з Лукашэнкам, якія амерыканцы там. Гэта, скажем, мы ж не про Лукашенко хвалимся. Я, дарэчы, ну, абсолютно нічым не змянила вот эта вечная дискуссия, там, ціск ці там перамовы, но нет, нічым не змянілася абсолютно ціск і абсолютно ніякіх я там ілюзій. Вот мне там в комментах Ковалевский мне написал на один мой пару тыдзень назад допіс, что я вось в гэтай такой даволі жорсткай пазіцыі не ўлічваю фактор суверэнітэта. А я просто не бачу, якая тут непасрэдная залежнасць вот у гэтай дылеме ціск альбо перамовы, што вот некая сітуацыя перамовы, маўляў, павялічвае беларускі суверэнітэт, а ціск памяншае, штурхае в Россию. Ну, песня про штурхае в Россию, прабачце. А Зянона Станиславовича? Нет, это то, что с 96-го года Лукашенко бежит в Россию сам, без всякого штурхания. Коли его все просили, не ползи ты в Россию, и Захад, и белорусское насельніцтва, а он туды полз в Россию, неважно от того, что были санкции ці не. Это одно. Тут не важно, Зянон Станиславович далеко не перший, так что в этом сенсе. И тут вот будет у тебе там Костюхова на эфиры калі-небудзь, Ковалевский на наступным тыдні будзе. Ну, Ковалевский зараз не спытай галоўнае пытанне, бо гэта можна не пытаць, конечно, бо это непрыемнае пытанне, але оно паўстае. Вот у тых людзей, якія за дыалог, я ж кажу, я маю на увазе, што ёсць аргументы і ў тых, і ў тых. Не трэба нам цыкліцца на чымсьці адным. Розныя гістарычныя перыяды прадугледжваюць рознае стаўленне. Самая кепская, калі нейкая ідэалогія, як у там, любімых сабой і вашым радыо прихильниц некоторых идеологичных схем, она закрывая реальность и закрывая просто адекватность, да, калі люди дзейнічаюць за некой идеологией, а не за того, что на самой справе адбываецца и як трэба вырашаць пытанне. Так вось, калі идеология и тут не павінна закрывать пытанне якое для Костюговой? А вот пытанне галоўнае, ці мы, ну, вы со сваёй, скажем, іншым падыходам, ці вы працягваеце лічыць, што трэба змагацца з Лукашэнкам, каб дабівацца зрынання гэтага рэжыму, ці зараз гэтым няма сэнсу, а трэба просто старацца так перамовамі, каб гэты рэжым не вельмі, так сказать, лютаваў, не вельмі шкоднічаў, не вельмі забівал і сажал людзей, а просто попросіць у гэтага рэжыма праз перамовы там з заходнімі лідарамі быць больш, ну, скажем, вегетарыянскім. Ну, так, гэта лагічна. Ну, так тут і задаваць не трэба это пытанне. Яны казалі вот за другі варыянт, праз вось гэтыя перамовы, праз пагадненні, спачатку вызвалення палітвязняў, потым паступова пераходзім да тэму. Смела кажуць, што мы уже не змагаемся. Да, змягчэння з узроўню рэпрэсій, а потым можа быць паступова ТРП. То есть захаванне рэжыма, пра і дакладней трансфармацыя рэжыма. Ты сказал захаванне. Да, захаванне і яго трансфармацыя. На гэта как бы спадзяванне. Ну, а як? Що? Яны іншага варыянта не бачаць. Ну, а я бачу варыянт все-таки змагання. І нават тыя вот рэчы, которые можна ацэньваць станоўча, вызваленне палітвязняў, с Америкой, с Китаем, все гэтыя сустрэчы, яны з пункту гледжання таго, што, ну, павінна быць лепш для Беларусі, але горш для рэжыма.
Добра, давай не так шмат часу закранем що ж таки тэму Китая. Што табе бачыцца? Зразумела, што гэтая сустрэча планавалася даўно, працоўны візіт, 17-й візіт, працоўны візіт, неафіцыйны. Ну, в сэнсе, розная па градацыі. Але сямейны абед быў, гэта не то, што там за кім-небудзь. Што гэта? З еўрапейцамі якім-небудзь. Гэта едуць за тым, як там напісаў Дзерман, за падтрымкай, што кітайскія таварышы паддзержаць? Что там отбывается? Китайские товарищи поддержат, але неведомо что, так? Вот китайским товарищам, не только полякам, але и китайским товарищам, так само, мне здаецца, менш за все трэба тут, каб была еще Беларусь подключилась в войну, чаму что? Все ведаюць, тому что транзит. Адзінае засталося праз Беларусь спокойная, ну, не по морю, а по земли спокойная вот транзит. Ну, так, грузовые, чыгуначные, да. Все-таки идут, конечно, больше с Китая про море перевозят, але в Европу, ну, ёсць. Тым больш всех эти великие шляхи новые, они все проходят праз Европу там, и, ну, два варианта, то есть один праз Беларусь застаецца. Ім гэта другое. Но сапраўды Лукашенко добіўся за гэтыя гады вот гэтага ўзроўню, працытуеш, як оно все погодное стратегическое сотрудничество. Вось. И гэта ж не жарты, там реально, по-моему, 3 краіны: Беларусь, Пакистан и нейкая яшчэ для Китаю. У России нема такого ўзроўню з Китаем, як ёсць. То бок ён спадзяецца, што старейший, кто у нас старейший брат? Путин уже средний. Си старейший, Путин средний, а Лукашенко молодший. Что старейший брат не даст среднему занадто тиснуть на молодшего. Это для этого, конечно, вся эта геополитичная ставка на Китай. Тут, конечно, ну, значитова нельга, ну, скажем, адмаўляць гэта, что вот такие наладились адносіны з Китаем. З іншого боку, ну, я думаю, нават жа Беларусь афіцыйна все робіць дзеля таго в эканамічным сэнсе, каб Китай адчуваўся Беларусі вальготна. Ведаеш, ну, Китай же на весь свет, так сказать, дае свае вытворчасць і пашырае свой экспорт, але іншыя краіны, ну, как неяк ад гэтага спрабуюць, ну, супраціўляцца, там, выставляць, можа, тарифы. Беларусь адзіная, которая просіць, вот, в обмен на палітычную падтрымку мы даем вам любые эканамічныя магчымасці. І я паглядзел апошнія дадзеныя были там до листопада минулого года, со студени до листопада 5,5 миллиардов гандлёвый минус у гандлі с Китаем. Он весь час расте. То бок, калі пропагандисты будут там, что повеличился белорусский экспорт, ну, он там повеличился, умовно скажем, с 1,5 миллиарда до 2, а китайский импорт повеличился с 6 до 7, приблизно такие зараз. И дефицит вот 5,5-6 миллиардов за год. Это ж Лукашенко все жыццё всех этих послов, весь МЗС, ён шыхтаваў для того, вы павінны что, продавать наши трактары. Головная задача была повеличивать экспорт. Все, для чего еще посольство повинны снимать? Только для экономики. И тут есть одно выключение: Китай, где на самой справе экспорт маленький, импорт расте, и Лукашенко ничего не мае супраць, потому что, во-первых, ничего не может, а по-другое, дзеля дружбы палітычнай с Китаем ён готовы нават на такие экономичные страты у гандлі ісці. Все дзеля того, как Китай, калі что, оборонил. Ну и думаю, конечно, але знаешь, там была такая цікавая реплика в пулі першым. Лукашенко Си, ну Си такі трошки стомлены, он яшчэ, калі Лукашенко стары, то Си яшчэ больш старейшы. Ён кажа Лукашенко, ну, праз перакладчыцы кажа: ну что, прямо из Минска? Лукашенко: не, я вот был в Москве, с Путиным встречался. Я так слухаю и думаю, это Си не ведал, что Лукашенко был у Путина, и он настолько для его это неважный гость, что он нават не потекался, где это Лукашенко был до прихода до его в гости в Пекин. Он говорит, прямо из Минска? А Лукашенко: не, я 2 дня в Москве был. Мне так это уразило. Такая реплика, что он показала, что, ну, кто там у нас сегодня? Лукашенко, окей, заводите, да? Вот. Лукашенко, может, думает, что, так сказать, он номер 1 там для Китая? Ну, конечно, не. Але, ну, я думаю, он там просил некой падтрымки обороны у Китая, безумоўна. Говорил чарговая рэч, як у нас самое лепшее с вами супрацоўніцтва, як мы прымаем ваши там 11 технологий, якія, это уже Снапков говорил, не сам Лукашенко, якія нам, Беларусі, патрэбны. Ну, зараз заходних нема технологий, да, приходится китайские. Все-таки при всем развитии Китая на сёння яны еще, ну, как бы не першого ўзроўня. Заходние, потом китайские, але, ну, для Беларусі китайские. И вось гэта так, ну, я
ясна што ён нейкім чынам напэўна і таварыш Сі доклаў сітуацыю як ён і разумее што его хочуць цягнуць і каб таварыш Сі дапамог. Ну што ж только магу сказаць што гэта відавочнае такое мне здаецца што там было і будзем чакаць развіцця што ён раскажа калі прыедзе з этой Азіі там яшчэ Індонезія по-моему Бірма третья краіна вось і напэўна в сваім стылі нешта прагаворыцца не будзе ён так маўчаць як зараз маўчала Пуціна ён уже умее помаўчаць некалькі дзён разумеючы што лепш пажываць да чым гаварыць в таких сітуацыях ну але хтосьці там ну не кітайцы конечно кітайцы ніколі нічого не скажуць вось яны только калі захочуць дадуць нейкую там абцікаемую заяву пра мір і дружбу. Вось, але сярод таго, што пол першага падкрэсліў, таксама, думаю, варта нам адзначыць, што было ў заяве Китая, што вот Китай сяляк падтрымлівае беларускі там суверэнітэт, тэрытарыяльную цэласнасць, і мы не знаем, это супраць каго падтрымлівае? Супраць Расіі ці супраць Украіны? Ну, падтрымлівае, уже гэта плюс. Ну, Китай і тэрытарыяльную цэласнасць Украіны таксама падтрымлівае. Тым справа, Украіна столькі з Китаем спрабавал наладить адносіны до войны, ну, да широкомасштабной. И мы читали украинскую прессу, какие там проекты, все это. А бац, напала Россия, и что Китай сделал? Кинул бомбу на Россию. Там не зусім. У Китая 600 бомб, у России 4000, да, ядерных боезапасов. Так что, и тым ты справа, что... Китай поступова, як нормальный дракон, вяртае сабе страчаныя тэрыторыі Сібіры. Тихонечко, поступова. Ну, это так. План на стагоддзі, так что все нормально, там, не трэба яго... За Уралом, ведаеце, колькі там России жыве за Уралом? 18, по-моему, мільёнаў. Вся астатняя Россия, она в европейской части с этих 140, якія зараз ёсць. А то есть райцентр один в Китае, там 18 мільёнаў как раз. Ну, раз и заселіў у неабходную Сібір. Так, ну, паглядзім, да, сапраўды. Я так мяркую, што до 3 ліпеня Лукашенко абавязкова вернецца ў Беларусь, бо ўсё ж таки как бы дзень, які ён павінен прысутнічаць у Беларусі і будзе... Тэлеграму пашлі з США з нагоды 250-годдзя 4 ліпеня будзе ўтварэнне. А потым, глядзіш, трэба сачыць, калі будзе візіт які-небудзь альбо на ферму чарговую, альбо да якіх-небудзь там камбайнёраў умоўных у палі, то там можна чакаць геапалітычнай заявы. Ну і на завяршэнне. Пескоў пракаментаваў вынік перамоваў, ну, дакладней, ён адказаў на пытанне, ці перадаваў Лукашенко Пуціну падчас сустрэчы на Валдаі нейкія пасланні ад прэзідэнта Украіны Владимира Зеленскага. Адказ быў кароткі: нет. Таксама ён не стаў адказваць на пытанне, ці з'яўляецца Александр Лукашенко адным з каналаў сувязі паміж Масквой і Кіевам. То бок, як канал, відаць, не, раз ніяк не каментуюць і ніякіх пасланняў не давёз, ці ўсё ж таки не перадалі гэтыя пасланцы, з якімі ён сустракаўся? Ну, Пескоў можа сказаць то, што яму сказалі сказаць, можа і не ведаць, ну, хоць наўрад ці, канешне, але, ну, Пуціну бы як бы з таго, што ён уже сказаў у нядзелю, што будзем працягваць там, пакуль весь Донбас і Новороссію не вызвалім, як бы было б не ў руку, скажем так, неёмка прызнаваць, што вось Киев посылае праз Лукашенко нейкія сігналы і мы іх разглядаем. Ён не, мы будзем воеваць, то бок в гэтым сэнсе. А помніш яшчэ, што Путін сказаў, што вспомнил мінскія пагадненні, что вот калісьці уже было, что в Беларусі дамаўляліся, і мы про это памятаем, і Лукашенко сказал, что заўсёды готовы представить свои магчымасці, ну и свою землю для перамову. То есть Лукашенко весь час нам кажа, не хочет быть посередником, а сам весь час всем и американцам, и русским всовывает свою идею, как Беларусь была посередником. И это для его, конечно, повинно быть топом. Тады, каб ён сидел там посередине, недзе там поміж імі, там каву подаваў, там, як ён тады на Менском процессе. Конечно, он этого хочет. Дзякуй вялікі. Ну што ж, шмат цікавага яшчэ не абмеркавалі, але, на жаль, трэба на сёння завяршаць нашу размову. Спадзяюся, што Віталь зойдзе до нас бліжэйшым часам яшчэ раз, і мы працягнем асэнсоўваць і аналізаваць апошнія падзеі ў свеце. Палітычны аналітык Віталь Цыганкоў быў з намі ў эфіры. Сачыце за яго калонкай на радыёрацыю, чытайце яго сацыяльныя сеткі, ну і, безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, каб не прапусціць нашы сустрэчы з Віталём Цыганковым. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Жыве. Дзякуй.